Кніга прарока Ісаі, раздзел 23. Прадказанне Тыру. Галасіце, караблі Тарсіса, бо знішчана прыстанішча ваша. Калі вярталіся яны з краю Кітым, аб'яўлена ім гэта. Дзівіцеся, жыхары вострава, купцы з Сідона, якія, перапраўляючыся праз мора, запоўнілі цябе. На вялікіх водах насенне Ніла, жніво ракі, плод яго. І зрабіўся ён прадметам гандлю народаў. Засаромейся, Сідоне, бо прамовіла мора, крэпасць марская, кажучы: не пакутавала я родамі, і не нарадзіла, і не ўзгадавала юнакоў, а не выхавала дзяўчат. Калі пачуюць пра гэта ў Егіпце, гараваць будуць, калі пачуюць пра Тыр. Перапраўцеся ў Тарсіс, галасіце, жыхары вострава, ці не ваш гэты горад, які радуецца, пачаткі яго з даўніх часоў, ногі яго неслі яго далёка на вандраванне. Хто ж задумаў гэта для Тыра, увянчанага калісьці, купцы якога князі, а дробныя гандляры яго знакамітыя зямлі? Господ магуццяў задумаў гэта, каб прынізіць пыху любой славы і зрабіць сціплымі ўсіх знакамітых зямлі. Абрабляй зямлю сваю, як бераг Ніла, дачка Тарсіса. Порта ўжо няма. Руку сваю працягнуў над морам, затрос валадарствамі. Господ загадаў адносна Ханаана, каб разбурыць яго ўмацаванне. Ён сказаў: не будзеш ты болей выхваляцца, заганьбаваная дзяўчына, дачка Сідона. Падыміся, перапраўся ў Кітым. Там таксама не будзе табе супакою. Вось зямля халдэяў, такога народа не было. Асірыя заснавала яго сярод дзікіх звяроў. Яны збудавалі вежы свае, падкапалі іх дамы, ператварылі яго ў руіны. Галасіце, караблі Тарсіса, бо цвярдыня ваша спустошана. І будзе ў той дзень, у забыцці будзе Тыр 70 гадоў, як дні аднаго цара. Пасля 70 гадоў станецца Тыру, як распусніца ў песні. Вазьмі цытру, абыдзе горад кругом, распусніца, аддадзеная забыццю. Зайграй гожа, памнажай песні, каб успомнілі пра цябе. І будзе, праз 70 гадоў Господ наведае Тыр. Ён жа вернецца да сваіх заробкаў і зноў кінецца ў распусту з усімі валадарствамі свету на зямлі. Але яго заробак і яго нажытак пасвячоны Господу, і не збяруць іх, і не адкладуць, бо яго заробак будзе для тых, якія з'яўляюцца ў прысутнасці Господа, каб яны елі дасыта і апраналіся пышна.